Джон Коул супакоіў беларусаў. Працэс вызвалення палітвязняў не спынены і нават не прыпынены. Расія будуе дронавыя комплексы каля мяжы з Беларусю. Чаму гэта небяспечна для беларусаў? Украіна распрацавала танную альтэрнатыву ракетам «Пэтрыот» і правяла выпрабаванні. Каму пачынаць баяцца? На самым стратэгічным заводзе Беларусі шукаюць шпіёнаў. Навошта АБЭП правярае каля 400 працаўнікоў мазырскага НПЗ. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрый Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 10 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Ніякага прыпынення ў працэсе вызвалення палітвязняў, якім займаюцца Злучаныя Штаты Амерыкі, няма. Так вынікае з адказу дарадцы прэзідэнта США Дональда Трампа Джона Коула на пытанне «Радыё Свабода». Мы спыталіся, ці спынены працэс вызвалення палітвязняў. Коул адказаў «не». На другую частку, калі яго чакаць у Менску, Джон Коул не адказаў. Гэта пацвярджае і былы беларускі дыпламат Валер Кавалеўскі. На гэтым тыдні ён сустракаўся ў Вашынгтоне з Джонам Коулам. Справа ў тым, што ў аўторак агенцтва Reuters распаўсюдзіла словы Святланы Ціханаўскай, што наступнае вызваленне адкладзенае на пэўны час. Пра гэта нібыта праінфармаваў яе амерыканскі бок. Кавалеўскі абвяргае гэтую заяву. Гэты панядзелак, 2 дні таму, я сустракаўся з Джонам Коулам і абмяркоўваў пытанне таго, што адбываецца з амерыканскім трэкам, як ідуць перамовы і чаго чакаць на будучае. Тут я б сказаў, што нічога такога надзвычайнага не адбываецца, ідзе звычайны працоўны працэс, ён ніколі не быў простым. Заўсёды гэтыя перамовы ішлі вельмі складана, і прычына ў тым, што Мінск спрабуе розныя варыянты для того, каб выгандліваць для сябе як мага больш за саступкі санкцыйныя, але пытанне калію не з'яўляецца той тэмай, якая спыніла гэты працэс, і ўвогуле казаць пра прыпыненне вызвалення не выпадае, гэта не так, не адпавядае рэчаіснасці. Гэта проста звычайны складаны перамоўны працэс паміж Вашынгтонам і Мінскам. Паўплываць на гэта могуць спробы Менска выгандліваць для сябе іншыя санкцыйныя паслабленні, якія зараз разглядаюцца ў дзяржаўным дэпартаменце, кажа Кавалеўскі. Ён дадае, што няма ніякай затрымкі паміж Менскам і Вашынгтонам наконт вызвалення палітвязняў. У выніку гэтых кантактаў Лукашенка ўжо вызваліў каля 500 палізняволеных. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што за кратамі застаюцца каля 870 палітвязняў. Мы спыталіся ў офіса Святланы Ціханаўскай, што можа гэты працэс прыспешыць, ці зменіць нешта адмена санкцый супраць беларускага калію ў Еўрапейскім связе. Наша мэта, каб адбыліся сістэмныя змены ў Беларусі, каб выйшлі палітычныя вязні, але таксама, каб не з'явілася новых палітычных вязняў. Таму, напрыклад, калі мы назіраем на працягу пэўнага часу, што рэпрэсіі спыненыя, новых не з'яўляецца, усе, хто ў турмах сядзяць, вы выйшлі на волю, то, канешне, будзе разглядацца пытанне змягчэння ці зняцця санкцыяў. І рэжым выдатна ведае, што яму трэба зрабіць, каб санкцыі былі знятыя ці змякчаныя. Разам з тым, трэба, каб інструмент санкцыяў працаваў і наадварот. Калі сітуацыя пагаршаецца, калі зноў з'яўляюцца палітычныя вязні, узмацняюцца рэпрэсіі, транснацыянальныя рэпрэсіі ці ўдзел у вайне, то павінна быць прастора для ўвядзення новых санкцыяў. Таму гэта такі матыватар, рэгулятар паводзінаў рэжыму. Гэта рэакцыя на паводзіны рэжыму. Таму што спачатку рэжым робіць злачынствы, робіць зло, і толькі потым уводзяцца санкцыі, а не наадварот. Дарэчы, сёння Святлана Ціханаўская сустрэлася ў Празе з прэзідэнтам Чэхіі Петрам Паўлам, а таксама з міністрам замежных справаў Чэшскай Рэспублікі. Міністр Петр Мацінка заявіў, што па выніках сустрэчы прынята рашэнне аб спрашчэнні візавага рэжыму і выдачы візаў сваякам беларусаў, якія жывуць у Чэхіі. За 2 гады праз Беларусь пралёг адзін з галоўных маршрутаў расійскіх дронавых атак супраць Украіны. Свабода выявіла і прааналізавала сетку расійскіх аэрадромаў і пускавых комплексаў, якія апошнімі гадамі ўзніклі каля беларускай мяжы і могуць выкарыстоўвацца для запуску сотняў ударных беспілётнікаў. Расія будуе каля беларускай мяжы пляцоўкі для запуску баявых дронаў. Свабода выявіла як мінімум 5 пляцовак з пускавымі комплексамі, што паўсталі за апошнія гады ў Бранскай, Арлоўскай і Смаленскіх вобласцях Расіі. Некаторыя з іх месцяцца ўсяго за некалькі дзесяткаў кіламетраў ад Беларусі. Менавіта пасля іх з'яўлення расійскія шахеды пачалі масава залятаць у Беларусь. За останні, напевно, кілька тижнів збільшення такої тактики з боку Росії щодо запуску дронів, які б йшли вздовж кордону з Білоруссю або територією Білорусі, так воно збільшилось.
Дроны ўсё часцей падаюць на беларускай тэрыторыі, і рызыка для жыхароў беларускіх гарадоў і вёсак толькі расце. У 12 гадзін 3 хвіліны пачула моцны гул у небе. Выйшла на балькон і пабачыла, што над слуцкім цукровым заводам ляцеў дрон у бок навадворцаў. Многія случакі чулі і бачылі, але ўсе баяцца напісаць пра гэта. Нават улады Беларусі сталі прызнаваць, што цяпер дроны залятаюць у краіну амаль штодня. Толькі за адзін тыдзень траўня магло быць 116 такіх выпадкаў. Пры гэтым Менск не называе дроны расійскімі, а кажа пра правакацыі украінцаў. Ні на яку територію Білорусі Україна жодних провокацій не робить. Тому що нам це не потрібно. Нам з Білорусі воювати точно не нам. Украінскія вайскоўцы сцвярджаюць, расійскія шахеды і гербери регулярно выкарыстоўваюць Беларусь для атак на Україну. Стало більше шахедів для вас? 70%. Почастішали порушувати повітряний простір шахеди. Якщо за зміну у мене попадав 1-2, то зараз може попасти 7-10. Москва выкарыстоўвае Беларусь як зручны калідор для вайны супраць Украіны. Расія пашырае сваю вайсковую інфраструктуру каля Беларусі і фактычна ўсё мацней уцягвае яе ў вайну, кажуць эксперты. Украина распрацавала і выпрабавала танную альтэрнатыву ракетам «Пэтріот». ФП-7Х прызначана для перахопу расійскіх балістычных ракет і беспілотнікаў на вышыні да прыкладна 25 кіламетраў, што адпавядае сістэме «Пэтріот». Вытворца, украінская абаронная кампанія «Firepoint», заяўляе, што адзін іх перахопнік каштуе $700 000, у той час як амерыканская ракета для сістэмы «Пэтріот» каштуе $3 800 000. Кампанія плануе пачаць масавую вытворчасць у жніўні. Перахопнік стане часткай новай украінскай сістэмы супрацьпаветранай абароны «Фрэя». А сёння прэзідэнт Украіны пацвердзіў, што украінскія ракеты ФП-5 «Фламінга» атакавалі ваенны завод у Чебоксарах у Расіі. Гэта ажно 700 кіламетраў ад лініі фронту. Гэты завод забяспечвае расійскую армію кампанентамі для беспілотнікаў ракет. Зеленскі таксама паведаміў пра знішчэнне куйбышаўскага нафтаперапрацоўчага завода ў Самарскай вобласці. Гэта больш за 900 кіламетраў ад лініі фронту. Управленне па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі арганізавала масавыя праверкі супрацоўнікаў мазырскага нафтаперапрацоўчага завода. Сілавікі цікавяцца камандзіроўкамі супрацоўнікаў. Як стала вядома флагштоку, пад падазрэннем каля 400 супрацоўнікаў завода, якія ў апошнія гады ездзілі ў камандзіроўкі за мяжу. Ім пагражае крымінальная адказнасць за неабгрунтаванае растрачванне сродкаў завода. Адным пагражае штраф і кампенсацыя за растрату, іншым – тэрмін і канфіскацыя маёмасці. Раней мазырскі НПЗ ўжо не раз быў у цэнтры гучных падзей, нават больш небяспечных. Я говорив з Лукашенка по телефону. Я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський завод. Я йому кажу, ти про що кажеш? НПЗ ў Мазыры з таго часу пад асаблівай увагай і кантролем, таму і цяперашняя праверка звыклая, кажа Уладзімір Жыгар з Белполу. В принципе, Мозырский НПЗ – это такая достаточно разветвленная структура, там достаточно регулярно проводятся различного рода учения, там приезжали те же самые представители Гардсервиса для того, чтобы учить работников, например, сбивать дроны, то есть вот этими различными устройствами, которые есть, которые производит в том числе Беларусь. В этом нет ничего удивительного. Повторюсь, НПЗ находится очень близко к границе. В случае какой-то эскалации НПЗ первый попадет под удары, и необходимо будет действовать максимально быстро, дабы, например, нивелировать какие-то последствия от этих ударов. Яшчэ летась каля тэрыторыі заводу з яго ўсходняга боку з'явіўся комплекс супрацьпаветранай абароны, падобны да зенітна-ракетнага комплексу «Торем-2». За апошні год вакол яго пабудавалі 4 земляныя насыпы для комплексаў супрацьпаветранай абароны. Што там адбываецца і чаму НПЗ ў Мазыры такі важны? Безусловно, Мозырский НПЗ играет огромную, точнее, важнейшую роль, потому что он снабжает бензином, дизелем Беларусь, он поставляет топливо в Россию. Но если рассматривать Мозырский НПЗ с точки зрения географии, то, безусловно, он находится наиболее близко к территории Украины. И в случае, например, какой-то новой агрессии со стороны Беларуси, Мозырский НПЗ одним из первых попадет под удар
украинских вооруженных сил. Афіцыйная інфармацыя аб узбуджэнні крымінальных спраў і праверках пакуль не апублікаваная. Таму дакладнай інфармацыі аб сутнасці прэтэнзій аб ЭП пакуль няма. Для беларусаў гісторыя Вялікага княства літоўскага важнейшая, чым і гісторыя ў складзе расійскай імперыі. Даследнікі Світа Інстытут прэзентавалі 9 чэрвеня даклад пра асаблівасці беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці ў 2026 годзе. За ВКЛ выказаліся 32% рэспандэнтаў, за расійскую імперыю – 23%. Беларусы лічаць сябе славянскім і еўрапейскім народам адначасова, цэняць мірнасць, стрыманасць і талерантнасць. Не адмаўляюцца ад сваёй савецкай спадчыны, але ўсё больш звязваюць сябе з Еўропай, кажа адзін з аўтараў даследавання. Але таксама па апытанні мы бачым, што 45% беларусаў бачаць сябе часткай агульнай з Расіі прасторы. Для параўнання еўрапейцамі бачаць сябе 35%. То бок розніца невялікая. І тое самае мы бачым, калі глядзім на структуру беларускай ідэнтычнасці агулам. Ёсць такі сегмент савецкіх, якія арыентаваны на Расію. І вось ён па памеру больш, чым пра еўрапейскі сегмент свядомых. Але абодва сегмента – гэта дзве вялікія плыні ў беларускім грамадстве. То бок, я б сказаў, што беларускае грамадства ў гэтым пытанні палярызавана, зараз перамагае хутчэй прарасійская плынь, але барацьба працягваецца. Беларусы ўспрымаюць сабе як народ, які стаіць на мяжы дзвюх цывілізацый усходняй і заходняй, але пры гэтым больш сімпатызуе еўрапейскай традыцыі, чым імперскай. Найбольш характэрнай рысай беларусаў застаецца не радыкальнасць, а памяркоўнасць. Даследнікі ў онлайн-рэжыме апыталі 803 рэспандэнтаў з Беларусі і правялі 8 шырэйшых інтэрв'ю з прадстаўнікамі розных палітычных поглядаў. Украінцы ў сацыяльных сетках масава выказваюць падзякі Максу Каржу за падтрымку іх краіны. Нагодай сталася інфармацыя, што беларускі выканаўца заданаціў грошы з канцэрту ў Стамбуле на дроны для украінскай арміі. Але ёсць нюанс. Што насамрэч адбылося, растлумачыць Ганна Ермакович. Макс Корж ахвяраваў грошы з канцэрту на патрэбы ўкраіны, як выявілася, не. Сацыяльныя сеткі запоўненыя допісамі украінцаў, якія дзякуюць беларускаму артысту за падтрымку ўзброеных сілаў Украіны. Але гэта толькі жарт, інфармацыя пра падтрымку непраўдзівая. Хоць некаторыя допісы гучаць надзвычай сур'ёзна і пераканаўча, а часам нават суправаджаюцца згенераванымі фотаздымкамі. Вось прыклад. Просты хлопец Макс Корж пасля паспяховых канцэртаў у Стамбуле і Бухарэсце прыехаў ва ўкраіну, каб перавесці заробленыя грошы на падтрымку УСУ. Але карыстальнікі падкрэсліваюць, галоўнае, каб гэты жарт не ўвайшоў у гісторыю і ніхто ў яго не паверыў. Пад аналагічнымі допісамі украінцы прыгадваюць, як на адным з еўрапейскіх канцэртаў Макс Корж выкрыкваў заклік «Спыні вайну», які многія палічылі спрэчным і незразумела да каго звернутым. Пачынаючы з масавых пратэстаў 2020 году ў Беларусі Макса Каржа часта крытыкуюць за недастаткова выразную пазіцыю наконт як беларускіх падзеяў, так і вайны ва ўкраіне. Хаця 24 лютага 2022 году спявак адназначна асудзіў поўнамаштабнае ўварванне Расіі. Цяпер Макс Корж дае канцэрты ў розных краінах Еўропы, збіраючы стадыёны сваіх прыхільнікаў. Гэта былі навіны 10 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся за свабодай.